Добрый дзень. Сёння 6 снежня і мы пачынаем агляд найбольш важных навінаў, якія адбыліся за тыдзень на Аршаншчыне. Прыхільнікаў Лукашэнкі пачалі судзіць у Воршы па тых артыкулах, па якіх раней судзілі прыхільнікаў дэмакратыі. Маршрутчыка затрымалі за кіраванне ў несвярозым стане, калі ён выехаў на рэйс з пасажырамі. У Лёзні Алабай пакусаў гаспадыню, давялося прасіць дапамогі. Гэтыя ды іншыя навіны ў сённяшнім выпуску. На тыдні ў суседніх раёнах адбыліся два пажары. У абодвух з іх фігуравалі жанчыны. Так у вёсцы Дабрамыслі Лёзнінскага раёну 4 снежня супрацоўнікі МНС выратавалі 75гадовую жанчыну, якая жыла па суседстве са згарэлай кватэрай. У самым жытле, якое стала прычынай эвакуацыі, жылі 69гадовая жанчына і ейны 29гадовы сын, якіх у момант здарэння не было дома. Найбольш верагодная прычына пажару – кароткае замыканне электраправодкі. Кватэра моцна пацярпела ад вагню і дыму, а эвакуаваную жанчыну давялося шпіталізаваць. Пажары ў кватэры звычайна прыводзяць да атручэння дымам. Другі пажар, які меў розгалас, адбыўся таксама 4 снежня у Талачыне. Ноччу ў прыватным драўляным доме былі 60гадовая жанчына і ейны былы муж. Мужчына паспеў пайсці з хаты да пажару, а жанчыне не пашанцавала. Калі ратавальнікі скончылі з тушэннем, то знайшлі яе труп на канапе ў пакоі. Узгадаем яшчэ адно надзвычайнае здарэнне ў суседнім Лёзнінскім раёне. У Лёзні сабака пароды Алабай напаў на сваю гаспадыню. Аматары сабакаў ведаюць, наколькі гэта вялікая парода. Яе напад лёгка можа прывесці да трагедыі, але гэтая атака на чалавека прывяла да трагедыі для самога сабакі. Жанчына выклікала міліцыю, а тая перадала жывёлу палясоўшчыкам, якія застрэлілі агрэсіўнага Алабая. Шаленства ў жывёлы не выяўлена, але 76гадовая жанчына расказала, што гадаванец і раней паказваў да яе агрэсію, як мінімум з лета. Дзіўныя палітычныя суды прайшлі апошнім часам у Воршы. Калі раней за экстрэмізм судзілі прыхільнікаў дэмакратыі, за рэдкім выключэннем, дык на гэты раз у якасці абвінавачаных былі шчырыя прыхільнікі Лукашэнкі. 27 лістапада за распаўсюд экстрэмісцкіх матэрыялаў судзілі 26гадовага Андрэя Падабедава. Па яго сацыяльных сетках можа скласціся ўражанне, што мужчына падтрымлівае рэжым. У яго шмат здымкаў з афіцыёзных мерапрыемстваў і сумесных фота з іншымі прыхільнікамі Лукашэнкі. 29 лістапада судзілі Алену Чарновіну, якая ў аднакласніках кожным другім допісам выказвае падтрымку расійскай ваеннай агрэсіі супраць Украіны. Таксама яна падтрымлівае дзейныя ўлады ў Беларусі. А 3 снежня адбыўся суд над 35гадовым Дмітрыем Беляшовым. Гэты актывіст удзельнічаў у праўладных мерапрыемствах, называе сябе, цытата, прыхільнікам крывавага рэжыму і вядзе палітызаваны блог. Вінаваціць яго ў прапагандзе нацысцкай сімволікі і правядзенні несанкцыянаванага пікету. Так сёння суды трактуюць фотаздымкі ў сацыяльных сетках. Беляшоў адкрыта дэманструе пра лукашэнкаўскую і пра камуністычную пазіцыі. Пазней аказалася, што гэта не першы суд над Беляшовым. 29 траўня яго судзілі за няправільнае ўтрыманне жывёлаў, 27 чэрвеня суддзя Інна Кохава судзіла за распаўсюд экстрэмісцкіх матэрыялаў. А сённяшняя справа пачалася яшчэ ў канцы кастрычніка. Мужчыну тады асудзілі за распаўсюд нацысцкай сімволікі, але ён падаў скаргу на пастанову ў абласны суд. Цяпер справу пераглядае наноў суд першай інстанцыі. Але ж без пераследу апазіцыйных дзеячаў таксама не абышлося. На гэтым тыдні на волю павінен быў выйсці блогер Зміцер Казлоў, больш вядомы як Шэры Кот. Але за некалькі дзён да вызвалення стала вядома, што Змітра абвінавацілі па артыкуле «Злоснае непадпарадкаванне патрабаванням адміністрацыі калоніі». Гэты артыкул прадугледжвае пакаранне да 2 гадоў за любое дзеянне або бяздзеянне, якое палічыць парушэннем адміністрацыя турмы. Гэта можа быць адарваны гузік, ляжанне на ложку і нават нячыстае галенне. Атрымліваецца, раз Зміцер не выйшаў на свабоду, то яго асудзілі па названым артыкуле і відавочна дадалі новае пакаранне. Колькі Змітру давядзецца сядзець яшчэ, нам пакуль невядома. У Горках на гэтым тыдні супрацоўнікі ДАІ спынілі кіроўцу, які быў на падпітку. Прынамсі гэтае паказала медыцынскае абследаванне. Медыкі пацвердзілі, што ў мужчыны было 1,12 прамілі алкаголю. Здавалася б, нічога новага ў такой навіне. На жаль, дастаткова часта ў нашым рэгіёне ловяць кіроўцаў пад градусам. Але ўнікальнасць гэтага выпадку ў тым, што кіроўца быў за стырном маршрутнага таксі і збіраўся везці пасажыраў з горак у Воршу. Рэйс у выніку сарваўся, а мужчына страціў правы на 5 гадоў ды атрымаў немалую
немалы штраф. У дадзеным выпадку супрацоўнікі ДАІ прадухілілі гіпатэтычную аварыю, але ў іншым выпадку аварыі пазбегнуць не атрымалася. У Талачынскім раёне пацярпеў кіроўца малога грузавіка. Мужчына развозіў марозіва ды іншыя прадукты па вясковых крамах. І на дарозе Азерцы-Коханова не справіўся з кіраваннем. Машыну вынесла на сустрэчную паласу, а потым грузавік вылецеў з дарогі, выехаўшы ў лес. Ужо ў лесе грузавік кабінай ударыўся аб дрэва. У выніку давялося выклікаць усе экстранныя службы. Ратавальнікі прыехалі, каб дастаць мужчыну з кабіны, бо ён апынуўся там заціснутым, а хуткая дапамога прыехала, каб шпіталізаваць пацярпелага кіроўцу. Яшчэ адно незвычайнае дарожна-транспартнае здарэнне адбылося ў Воршы. На паркоўцы не размінуліся легкавік і пешаход. Відавочна, пешаход быў упэўнены, што аўтамабіль аб'едзе яго, а кіроўца быў упэўнены, што пешаход паспее прайсці. Памыліліся абодва. У выніку здарэння пешаход упаў ад лёгкага ўдару аўтамабіля, а ягоная нага апынулася пад колам. Незважаючы на лёгкасць аварыі, пешахода таксама давялося шпіталізаваць з траўмамі. На гэтым у нас усё. Паважаныя гледачы, нам патрэбная ваша падтрымка. Калі для вас гэта бяспечна, падпішыцеся на канал, стаўце падабайкі і дзяліцеся гэтым відэа. Ствараем беларускі сегмент Ютубу разам. Да новых сустрэч!